Кавярня ўжо адкрылася наша. Як заўсёды мы тут з кубкамі са сваімі, з гарбатамі. І вось які брутальны кубак адпаведна заяўленай тэматыцы. То сёння ў нас такая, не ведаю, ці атрымаецца сапраўды спрэчка, мы будзем спрабаваць, але, канешне, сёння хацелася б такую скласці найперш грунтоўную гутарку. І яна абумоўлена некаторымі выказваннямі, дыскусіямі, якія прайшлі за апошнія месяцы ў віртуальнай прасторы, дыскусіі пра беларускую літаратуру. Вось у папярэдняй гутарцы кавярні «Зно» Міша Сергеенка зрабіў такі закід у бок беларускай прозы, што яна, значыцца, недастаткова у нас якасная ў адрозненне ад паэзіі. Потым была яшчэ гутарка ў межах гідройцаўскага цыклу, у якім была як бы такая спроба, ну, напэўна, спантанная, нейкай сістэматызацыі беларускай прозы, прычым яна была так падзелена на дзве катэгорыі. Ну, як бы не стаяла, напэўна, мэта грунтоўна зрабіць аналіз. І вось тады ў мяне такое першае пытанне і першы блок, дзе мне было цікава абмяняцца думкамі, у якім стане, калі паглядзець сістэмна, сёння знаходзіцца беларуская проза? Вось, на ваш погляд. А можа і шырэй, можа і літаратура, але проза як бы мне вот бальней. Гэта ўжо пытанне, так? Ну так, гэта ўжо як бы такая тэма. А на якія часткі падзялілі вот як бы беларускую прозу ў гідройцаўскай гэтай дыскусіі? Бо я Міхала Сергеенку як бы слухаў, а вот гэтую гідройцаўскую, ну, не патрапіў, так? Ну, там не стаяла, зноў жа, задача даць сістэмны нейкі аналіз, да, і даць нейкія сістэмныя погляды, але чамусьці гутарка вялася ў русле, што, значыцца, існуе літаратура масавая і літаратура элітная. І, значыцца, масавая літаратура – это тая, якая прадаецца вялікімі накладамі, ну, адносна вялікімі у беларускай сітуацыі. А інтэлектуальная літаратура, значыцца, асноўны крытэрый быў у тым, што яна не прадаецца. Не прадаецца. Не, ну, там, канешне, былі дадзены іншыя крытэрыі, што інтэлектуальная літаратура – гэта літаратура, якая новае нешта адкрывае, новую мову выкарыстоўвае, там эксперыментальныя нейкія метады, да, там спасціжэння рэчаіснасці, але таксама гэта як бы умоўна, да, ну, метады эксперыментальныя і сказаць нешта новае. Для аднаго новае, для іншага старае. Ну, то бок, як бы мне падабаецца ідэя сістэматызаваць, але паўстае пытанне крытэраў і пытанне як бы пункту адліку, як сістэматызуецца проза і канкрэтна беларуская проза. Вось гэта хацелася б пачуць. Ясно. Ну, ввогуле, конечно, з падзелам на масавую, якая прадаецца, і элітарную, якая не прадаецца, не паспрачаешся, тому што все люди дзеляцца на багатых і бедных, напрыклад, альбо на здаровых і як бы хворых, да? Ну і што тут скажаш? Як бы далей просто пагадзіцца, пайсці кудысьці ў куточак, як бы, ну і заціхнуць там. Вось. Насамрэч, ну вот ёсць куча всялякіх як бы разумных кніжак, вот, якія, ну, спрабуюць апісаць як бы і падзяліць, вот, што адбываецца ввогуле з літаратурай вот, сёння, там як бы і з сацыялагічнай перспектывы, і з такой культурнай, да, як бы, і яны прапануюць там як бы пэўныя падзелы, і некаторыя з гэтых кніжак нават чытаюцца беларускімі творцамі. Так, Андрей Хаданович мне по сакрэце расказаў, што ў яго у бібліятэцы ёсць нават Паскаль Казанова «Рэспубліка літаратуры». То есть, як бы, это такая вельмі як бы масонская і хітрая як бы кніжачка, дзе, ну, вот, як бы, всю правду спрабуе, ну, скажем, як бы даведацца ці расказаць. Але вот, ну, калі казаць пра беларускую літаратуру, да, масавая і элітарная, можна сказаць, што
яна яшчэ дзеліцца там як бы на праўладную ці афіцыйную там як бы і незалежную, вот два саюза пісьменнікаў, альбо рускамоўную там як бы і беларускамоўную. То есть гэта такія звыклыя падзелы, і шчыра кажучы, меня як бы ні тэарэтычныя нейкія раскладкі, ні вот як бы гэтыя звыклыя рэчы, да якіх мы прызвычаіліся, мала цікавяць. То есть я вот калі адважыўся вот выйсці со сваёй там як бы, ну не класіфікацыяй, но вот со сваім разуменнем, вот як мы цяпер дзелімся, на якія плямёны каманды там скажем, і вот як гэтыя плямёны між собку ну там варагуюць, сябруюць, там заключаюць альянсы, то я заходзіў чыста ну вот як бы з жыцця, як бы з рэальнасці, то есть з таго, што мы увесь час сутыкаемся сваімі пысачкамі вот, ну, в нейкія невырашальныя пытанні, там спрэчкі, то в якой-небудзь прэміі мы вымушаны там ну, адзін аднаму даводзіць, што гэта добрая літаратура, а гэта лепшая, там, а гэта іншая, а вот як гэта все. Вось. І таму, калі я вот падумаў, як гэтую сваю класіфікацыю ўвесці, а яна ну, асноўная моя ідэя, што ў нас ёсць 4 розныя беларускія літаратуры, 4 вялікіх племені беларускіх літаратараў на сёння. Да? І гэта не падзел па там, расійскай мове беларускай і ўладная там незалежная, а зусім іншы падзел. Но вот каб дайсці до гэтага падзела, я хацеў ну, вот, распачаць з канкрэтных жыццёвых гісторыяў, як бы таких кейсаў, як бы, ну, вот, якія меня і прымусілі да, вот, пачаць шукаць нейкія рэчы. Вот. Одна гісторыя здарылася, вот, ну, чаму я з гэтага пачынаю, тому что это вот живое жыццё, это вот люди, про якіх я буду казаць, яны могут пацвердзіць альбо абвергнуць, альбо там прибегнуць і закричаць, все было не так, да? Мне падаецца, што спрэчкі ўсё ж такі будуць. Да, ну, вось, першая гісторыя здарылася досыць даўно, і яна звязана з Альгердам Бахаревічам і мной. Калісьці я быў у камісіі Саюза пісьменнікаў па прыёму новых літаратараў, і вот пасля аднаго такога прыёма Альгерд да меня падышоў і так як бы, ну не тое, што з прэтэнзіяй, а вот з нейкай крыўдай там ці абурэннем кажа, што слухай, ну што ты робіш там, галасуеш, прымаеш вясковых графаманаў, да? То есть як бы, ну, Саюз пісьменнікаў. Все ж таки мусіць быць ну, нейкая якасць там літаратуры, мы мусім сачыць за, ну, вот, за вобразам. То есть аргументы у яго былі дастаткова, ну, такія важкія, вот як у Насты Грышчук, вот, якая сёння сочыць вот, менавіта за якасцю і махае пальчыкам беларускім літаратарам, калі вот, лічыць, што яны штосьці не так, неякасна, ну, вот, як бы склалі нейкія. Ну, трэба сказаць, што гэтыя прэтэнзіі выказваліся яшчэ Владзімірам Дубоўкам да Міхася Чарота, да? Чаго вы цягнеце вот этих всех військовых графаманаў? Вот, і я тады, ну, крыху здзівіўся, бо, ну, неяк не думаў. І адказаў Альгерду, ну, так чыста такім, як бы, сацыяльным аргументам. Я кажу, слухай, ну, вот гэта такі местачковы беларускі інтэлігент, і для яго сам статус там быць у Саюзе пісьменнікаў гэта і дадатковы сімвалічны капітал і пэўная абароненасць. То есть як бы мы все ж таки мусім думаць не толькі пра ну, вот, якасць, як бы, але і вот пра ну, скажем, пра людзей, якія патрабуюць там увагі, дапамогі. Вот. Ну і гэты аргумент быў такі як бы крышачку слабаваты, то есть ён быў зразумелы па-чалавечаму, але не абвяргаў як бы, ну, вот, пытання якасць, тому што, канешне, прыгожа, што вот, як бы, у Саюзе пісьменнікаў сабраліся толькі ну, творцы якаснай літаратуры і толькі яны прадстаўляюць ну, там, свету, там, урбі, торбі, як бы, вот... Ну, для гэтага мусяць быць крытэрыі. О, ну, это асобнае пытанне, да гэтага мы не дайшлі. А потым, ну, і вот гэта неяк спрэчка завісла, яна ніяк не працягнулася, а потым я выпадкова набыў кніжку, якую сабраў Халубович Лёня, кніжку, скажем, аднаго такого, як бы,
беларускага забытага паэта як бы Васіля Гадульку. Не ведаеце, ці вы як бы бачылі гэта кніжка выдадзеная, то есть ён памёр у 93-м годзе, здаецца, у вёсцы, там просто як бы ад безграшоўя, ад песімізму, то есть вот як бы і вот як бы і там успаміны пра яго, там і Васіля Сахарчука, які потым скончыў жыццё самагубствам сам, да, як бы і ўспаміны Міколы Купреева, абсалютна неверагодныя фенаменальныя ўспаміны, як ён у познесавецкія, здаецца, як бы часы вот этой Гарбачёўскай забароны на алкаголь прыцягнуўся у вёску да Гадулькі, да. І вот гэтая сустрэча, ён апісвае просто так сціпла, і вот я читаю, і я разумею, што гэта сустрэча Верлена і Рымбо. То есть вот в белорусским таким, скажем, ну вот антураже, да, что вот тое, что, потому что там как бы не бездокорные и тексты Гадульки, ну, ён ведае там 4-5 моваў, и ягоныя вершы абсолютно такие, скажем, модернистские, выкшталцоныя, а при гэтым ён с обмороженными руками працуе пастухом, ну и вот такое вот. И вот у меня перед вачом, а я памятаю гэтыя там як бы гады, пачатак 90-х, это же бравурны беларускі нацыяналізм, там як бы Ніл Гілевіч рассказывая, чаму мне народного письменника як бы все яшчэ не даюць, там я як бы, и вот передо мной стаіць гэтая картина, а тутэйшая ўжо на коні, там сыс збірае поўныя залі, то есть передо мной картина нас самих, самозадоволенных, вот самозакаханых таких столичных героев, якія там як бы твораць якасную літературу, і беларускага Верлена і Рымбо, якія паміраюць недзе як бы у гэтых сяродвясковых графаманах, у няшчасных. І тады меня штосьці шчолкнула, что вот тут вот не просто, ну, не ведаю, там розныя контексты, ну, социальные, да, один бедный, другой богатый, там, один удачливый, там, удалый, інший, як бы, ну, вот такие, скажем, провальный, да, лузер, да, то есть тут еще вот могут быть разные литературы, потому что литература, и я тогда для себя чамусьці на Гілевіча пакрыўдзіўся, ну, вот подумал, что, ах, вот всех это, ну, тутэйшыя яны ругали прикорытных белорусских советских письменников. И думаю, что вот это как бы литература вот всех этих людей, якія мелі от советской улады там машины, добрые заробки, там гонорары, на якія можно было жить как бы все, ну вот годами, да, скажем, всяких там как бы верховные советы и профессорство там как бы в университете. То есть это такая привилегированная каста по сутности, да? И вот який парадокс и ну, вот ситуации, что вот ситуация перакулілася, и вот тыя привилегированные, яны органично начинают пераскокивать уже в новую элиту, там становиться там народными, там как бы и шукать себе новые трибуны, да? А вот белорусский Артур Рымбо, як бы памірае, ну, скажем, просто ад голода ў сваёй вёсцы со сваёй там 4-5 мовамі, і мы гэта абсолютно не усведомляли, не ведали. Ну, я так раззлаваўся на Гілевіча, і ён для меня был таким як бы антыгероем беларускай, ну, скажем, літаратуры. А потым сустракаю у Разанова, ну, такую, скажем, прыгадку, ён як бы гаворыць пра Гілевіча як аднаго з самых, ну, вот таких паважаных для яго творцаў. Ну, а Разанов, як бы, ясна, авторитет, и я пытаюсь, кажу, спадар Олесь, як бы, а что это вы так, як бы, вот. И Разанов мне рассказывает историю, як бы их выключали тады в 68 годзе с университета, и вот кто як себе поводил, да? И вот оказывается, что знов же таки Гілевіч, які абсолютно супадал там, як бы вот с этой советской своей
вот часткай, да, як бы і то есть ён, ну вот паводзіў сябе смела, адважна, арыстакратычна, скажем, і не баяўся, да? А вот некаторыя героі, якія былі там в Саюзе беларускай моладзі, вот як бы і ну не дурныя, скажем, як бы якія все ведалі, все разумелі, яны рабілі тое, что ад іх хацелі і патрабавалі. То есть вот все заблыталася, як бы пачало заблытавацца там савецкая літаратура, да, як бы антысавецкая літаратура, хто з нас як бы мадэрніст, як бы, а хто вот просто сталічны піжон, які ўзлез на трибуну і ну вот як бы скарыстаўся момантам, так? А вось адным словом вот это вот. Ну, это вот одна гісторыя, звязаная з гадункам, да, і яна меня як бы вельмі моцна збіла там вот з нейкай упэўненасці, што, ну, вот я люблю там, скажем, ну, не ведаю, там Джойса і Эліота, там, а яшчэ Рильке, і вот яшчэ кагосьці, і гэта для меня такая індульгенцыя, вот гарантыя, што я вот, ну, вот хороший літаратар і якасны, і таму што вот як бы у меня ёсць мои такія патроны. Так. Не халерачкі, думаю я, то есть як бы вот як бы ты мусіш, ну, скажем, жыць перш за все так, каб, ну, вот як бы адгукалася гэта все. А вось. Ну і другая гісторыя, гэта гісторыя як бы пра, ну, ужо як бы значна як бы пазнейшая, гэта гісторыя выбару паміж кніжкамі таго ж Альгерда Бахареві, с Альгердом Хопіць, то ён падумае, што я вот як бы гісторыя паміж, скажем, свабодным тэатрам, паміж Халезіным і нацыянальным купалаўскім і тым, што рабіў, ну, вот в купалаўскім тэатры Пінігін. То есть тады свабодны тэатр толькі эміграваў, як бы, і яны пачалі разгортваць як бы на захадзе там сваю кар'еру. І ён вельмі жорстка і вельмі так як бы непрыхільна казаў пра купалаўцаў, ну, вот пра там і пра тое, што там эксперымента няма, і ввогуле там і застой, і невядома, гэтыя п'есы старыя яны ставяць, там як бы і Пінігін там невядома, калісьці быў, можа быць, а зараз зусім знік. І я неяк гэтым разам, ну, вот, пакрыўдзіўся за Пінігіна, таму што для меня, ну, вот, абсалютна відавочная лінія была гэтага нацыянальнага тэатра, які трымае там і мову, і драматургію, і я бачыў, як, скажем, Пінігін крок за крокам стварае, ну, вот, нацыянальны тэатральны канон, як ён выбірае, скажем, ну, вот, як бы п'есы. Напрыклад, той же Брайан Фрил Translations, да, як бы пераклады. Но это была абсолютно феноменальная и недооцененная падзея в белорусском контексте, вот, как бы недооцененная и театральными критиками, и ну, вот всеми, потому что вот эта постколониальная пьеса, ну, Брайан Фрил, как бы сучасны Чехов Захада, калі ён яшчэ быў жывы, да? То есть это ввогуле суперзорка. А яшчэ стваральнік як бы гэтага Field Day Theatre, ірландскага тэатра посткаланіальнага як бы паўночнай Ірландыі, дзе таксама гэты каланіальны крызіс. То есть гэта беларускі кантэкст адзін в адзін. І вот як бы хоць бы якая сабака, то есть я, ну, вот, напісаў спецыяльна нават тэкст напісаў пра гэта, вот, і взяў інтэрв'ю у Пінігіна для мастацтва, хоць бы хто, ну, вот, як бы абараніў. С аднаго боку, ну, вот такі як бы тэатр Халезіна, які горда расказвае, што вот мы там фотаздымак такі зрабілі з такой славутасцю, а мы в прынцыпе за свабоду і дэмакратыю, а хто такія вы, халера ведае, да? То есть мы не ведаем. Да? З другого боку, мы спрачаліся з той жа Татьянай, як жа яго, Артемович. Яна кажа, таксама кажа, хочу тебе падтрымаць, але вот, ну, вот няма эксперимента, няма як бы вот нейкага, ну, такого сучаснага нейкага тэатра, да? І вот тады я пачаў разумець, што насамрэч, причем мне не хацелася ругаць халезінскі тэатр,
Потому что свабодны тэатр гэта фантастычны проект, і Ага. я радаваўся, што ён паспяховы там як бы і што ён працуе там з заходняй кан'юнктурай, то есть была вот гэтая логіка, правда, і у Пінігіна, і у Халезіна, і у Тацяны Арцымовіч, вот якая там казала про тэатр ДОК, там як бы про гэтага славутага беларускага паходжання драматурга, як же яго прозвішча, не памятаеце? Не, я ведаеце, што ў тэатры так П'есах, да, слабавата. і яго спрабуюць вярнуць, можа падкажа, хто як бы вот яго спрабавалі вярнуць назад і ставілі тут і расказвалі, што вот ён тут Пражко, Павел Пражко. Ну Пражко, так. Так а Причем чого спрабавалі? Ён же добра гучыць, Пражко да, цяпер. амаль што сучасны класік. Ну. Вот, як бы да. І я кажу Тацяне: Тацяна, ну, нашли экспериментальный беларускі тэатр, Павел Пражко. Ён же специально піша свае п'есы, каб ніякага беларускага кантэкста ў іх не заставалася, каб яны аднолькава з аншлагам шлі там і в Саратове, як бы, і, ну, і павсюль, да, што як бы можа быць гэта і экспериментальны тэатр, но не экспериментальны вот в нашым кантэксце. Зноў жа таки, хотя бы одна собака зрабіла билингвістычную п'есу, там як бы з трасянкай, вот, яны ж вот всех гэтых воронежских бомжоў як бы радасна збіраюць у свае п'есы, а показаць беларускую камароўку, як зрабіў гэта Купала, да, як бы, і взорвать як бы мозг вот як бы, ну вот беларускім матэрыялам, извините, як бы гэта локально, гэта вы нацыяналісты за гэта адказваеце, вы напишите вот все гэта, уже крыўдзіць пачынаю, вы меня... Да, і уже не прямо зараз, а крыху раней пачалі. Ну, одним словом, я так для себе вызначыў, что это просто три розныя типы тэатра. Что як бы Пінігінаўскі тэатр гэта класічны тэатр, ну вот такой нацыянальнай драматургіі, які працуе з канонам. А тэатр, свабодны тэатр, гэта тэатр, ну скажем так, актуальнага мастацтва, а вот які працуе там як бы, ну вот на гэтай, ну скажем, на хвалі часу, то есть як бы увесь час спрабуе зразумець, куды гэты свет коціцца, што вот сёння, ну вот актуальнае, да? І вот той тэатр, про які Тацяна Арцымовіч казала, гэта хутчэй мадэрнісцкі такі экспериментальны тэатр, які працуе в самім сабе і які, ну вот таксама выпрацоўвае важныя такія як бы рэчы. Так. І вот датычна прозы. Тэатр, як бы, які, што акасы пры гэтым збірае, як бы, тэатр папулярны, народны, да, які ставіць вадывільшчыкі і які запрашае там залётных, як бы, герояў. І тут мне стало все зразумела, што наша проза і наша літаратура, яна не дзеліцца на рускамоўных і беларускамоўных, праўладных і непраўладных. Яна займае, як і все вот у гэтым свеце, три гэтыя вялікія нішы. І гэта насамрэч такія три, ну вот як бы mode of production, да, як бы спосабы вытворчасці, як бы і жыцця як бы функцыянавальных літаратурных тэкстаў, да. То есть это розныя ландшафты, в якіх як бы існуе літаратура, да? Розныя логікі, розныя чытачы і розныя крытыкі для іх патрабуюцца, якія зусім по-рознаму. Ну і вот як бы актуальная зона, актуальная літаратура, альбо сучаснае мастацтва, сучасная літаратура. Гэта ясна, што... Ну гэта літаратура павесткі як бы, да? Да, якая... Люблёная гэта аджэнда, да, то есть як бы вот потрапіць у аджэнду. Калі скептычна ставіцца да гэтай літаратуры, то, ну, яна выглядае такімі дзівакамі, якія углядаюцца вот як бы у будучыню, спрабуючы угадаць, што будзе актуальным заўтра, каб хуценька пра гэта напісаць і патрапіць у гэтую аджэнду, да? Вот, як бы, ну і калі ім шчасціць, яны як бы потрапляюць, часам яны, канешне, спрабуюць самі. Ну, вот, як бы, меркавання, да, сказаць, што вот я лічу, што актуальна то-то, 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 і, ну, вот, давайте пра гэта гаварыць, да?
но тут з імі могуць пагадзіцца альбо не пагадзіцца. Можна праваліцца, можна атрымаць вот, ну, вот скажем, там карт-бланш, да, як быць. Да, трапіць у нерв. І вот да гэтай літаратуры аджэнды не трэба ставіцца вот занадта крытычна, то есть як бы это просто, ну вот факт аб'ектыўны, да, то есть як бы і, напрыклад, в беларускай традыцыі гэтая актуальная літаратура, яна мае фантастычныя карані, потому что тутэйшая купалы это актуальная літаратура. Это вот як бы аджэнда гэтай менскай камароўкі, да, ці брахалкі, да, ну вот як бы хутчэй. Ну, я б сказала, што Паўлінка ж хутчэй аджэнта, чым тутэйшая, вот як па мне. З тутэйшымі Купала прамінуў, потому что уже бальшавікі былі, і Ну, для іх так. это было такое прамінулае, да? Ну, Паўлінка, гэта ж цалкам літаратура як бы замовы, да? Вот, Быкаў і Адамович. Гэта што, як не вот такая вот спроба самім вызначаць і гуляцца з аджэндай, да, і, ну, вот як бы быць актуальнымі, быць на хвале, да? Вот, скажем, шыкоўная літаратура, беларуская 100%. Конечно, Светлана Алексеевич. То есть она цалкам укладаецца ў гэтую, ну, вот актуальную літаратуру, і яе Нобелевская премія гэта, ну, вот не толькі заслуга всяго яе жыцця, да, але і, ну, шансаванне, супадзенне, што менавіта яе, то есть плён жыцця, потрапіў абсалютна вот в ідэальна вот поле чакання вот гэтай заходняй аджэнды, заходняга бачання усходняй Европы. Потому что, ну, вот гэты постсавецкі свет, посткамуністычны, ён мусіў быць як бы ацэнены. І камусьці трэба было даць як бы Нобелевскую, але не, ну, скажем, не локальнаму літаратару, не украінцу, не літоўцу, потому что это вот вы националисты там, да, а вот нейкаму універсальнаму. А хто у нас універсальны? Расейскамоўныя, да? Але расейскамоўны, але не расеец, потому что расейцаў свае там тараканы і шкілеты ў шафе, яны імперцы, і яны самі ні халеры не разумеюць вот в гэтым камуністычным праекце. Ну і як бы не то, як бы Светлана Алексеевич, гэта сапраўды, ну вот як бы сцяг і, ну вот такая, скажем, чалавек, які, ну не праціснуў, ну вот просто як бы стаў со сваёй актуальнасцю, як бы стаў класікам, да? Так, так. Вот. Калі казаць, ну вот бліжэй ужо до наших пакаленняў, то есть вот тутэй, аджэнда гэта не абавязкова прагрэсіўная літаратура. Потому что, ну вот можна сказаць, што вот ну, таким літаратарам актуальным спрабуе быць як бы і Альгерд Бахаревич, шмат у якіх сваіх тэкстах, да? Але і Павел Северинец, гэта таксама актуальная літаратура, гэта спроба, ну вот як бы такой наўпростага літаратурна-палітычнага выказвання. І Станкевич, ужо нябожчык, гэта таксама ўжо менш палітычнага, але такого права-кансерватыўнага, ну вот крыху буркатлівого, но все одно выказванне про сучасны свет, да? И вот чему Светлана Алексеевич любит Станкевича, да? Потому что вот это, ну скажем, это свой, это может быть крыху далекаваты по позиции, да? Але тым не менш гэта вот як бы з гэтай зоны актуальнай альбо, ну вот, літаратуры. Маладзейшыя яны, ну вот часам бяруць такія, ну вот локальныя аджэнты, ну напрыклад там фемінісцкая літаратура, безумоўна, ну яна існуе там і на захадзе, і чаму б там як бы не існаваць як бы ў Беларусі. Вот. І сапраўды, ну вот з'яўляецца плынь, і вот мы бачым там і з'яўленне, скажем, выдавецкай ініцыятывы, і там Святлана Курс, там як бы і Татьяна Скарынкіна, і, ну, як бы... Ну, гэта ж нельга ўкласці ў фемпавестку іх... І тут мы бачым вельмі цікавы феномен, да, што... і тая ж Алена Козлова, там, як бы, на заснежаны востраў, да?
што вельмі цікавы фенамен, ну, асабліва ў Алены Козловай, што яна то шчыра спрабуе напісаць правільны ідэалагічны тэкст. Як, ну, вот, чалавек, які трымаецца сваёй павесткі, да? Але літаратар яе ўвесь час збівае і прымушае, ну, вот, адыходзіць ад ідэалогіі, а, ну, вот, скажем, вядзе сваёй сцежкай. То есть вот самое цікавае вот в гэтай актуальнай альбо ідэалагічнай літаратуры гэта не дысцыляваныя, вытрыманыя правільныя тэксты ідэалагічныя, а вот гэтае внутранае напружанне паміж, ну, вот, скажем, палюсамі, кімсьці і кімсьці, да, вот, паміж творцай і ідэолагам, да, то есть, як бы, і тут у наших выпадках, ну, вот, вельмі паказальныя і класныя некалькі прыкладаў, да? Вот, першы прыклад Артур Клінаў. Вот, ён абсолютно шчыра хоча патрапіць, як бы, у чарговую, скажем, ну, вот, ён выбірае для кожнага свайго тэкста правільную павестку і хоча напісаць пра гэта там раман і патрапіць і атрымаць, як бы, ну, увагу, прэмію, там, вот, што заўгодна, прызнанне, да? Ён гэтага не хавае, это вельмі ў яго прыгожа і самаіранічна выглядае, да? Вот. Пры гэтым ён, вот, як у Купалы зносак, увесь час, як бы, робіць штосьці не тое. То есть ён патрапіў толькі з гэтым тэкстам пра Менск, як бы, горадам сонца. Гэты эсэй напісаны на замову непасрэдна Зуркамфа, як бы, і яны яго рэдагавалі і падказвалі, як правільна адпавядаць генеральнай лініі вялікага нямецкага выдавецтва. А далей Клінаў паверыў сябе і пачынае пісаць, як бы, ну, вот, ад сябе. І я якраз сидзеў у Берліне, і не буду называць прозвішча, адна прадстаўніца, вот, як бы, выдавецтва кажа, ну, што ж ён робіць, да, вот, як бы, мы чакалі ад яго аднаго, а ён нам напісаў шалом, да, то есть гісторыя пра п'янога мастака, які там вяртаецца, ну, вот, як гэта мы, куды мы гэта, вот, всунем, як гэта праінтэрпрэтуем. Не, яго перакладаць гэты шалом не будзе, да? Ну, і далей там вот такое. То есть Клінаў перабежчык ад, як бы, ну, такой тутэйшай багемы, выпадкова яго занесла в гэтую самую актуальную літаратуру. І вот калі казаць пра ягоны партызан, і вот гэты праект, і тое, што ён выдае, ну, яму і за Каптаруны, яму можна паставіць помнік, але вот углядзімся, за што паставіць помнік? За тое, што ён сабраў і выдаў і апісаў, ну, практычна вычарпальна весь беларускі мастацкі авангард 80-х, там 90-х, то есть у яго і Люба Русава, і, скажем, і той жа Жданаў, як бы, альбомы там, як бы, ён все гэта памятае, любіць, і вот ён, як бы, вот туды пайшоў, так? Другі перабежчык Альгерд Пахарэвіч, які таксама, як бы, весь час спрабуе напісаць актуальны раман, і ён значна больш сур'ёзна, чым Клінаў да гэтага ставіцца, і ён паехаў у там Нямецчыну і там, як бы, спрабаваў, ну, адаптавацца там, як бы. Но Альгерд гэта все ж таки, ну, такі, скажем, панк і хутчэй там мадэрніст, то есть ён і, ну, і вот такі, як бы, ну, не то што нацыяналіст, но вот хутчэй там, як бы, ён хоча прыкінуцца там лібералам, там, вот, ідэалагічна. Ну, ён шырэй за павестку просто. Да, то есть ён все одно не супадае на поўніцу, вот, як бы, з любымі павесткамі, якія, ну, вот, в якія ён спрабуе сябе ўціснуць, да? Вот. І, напрыклад, калі мы абмяркоўвалі ягоны роман «Белую муху», памятаеце, як бы, ці не? Ну, у меня складанасці з Альгердом Пахарэвічам. Я могу читать только 2 сторонки. Ясно. Вот. А мы прочитали, потому что это была дискуссия в межах премии Гідройца, и вельмі сур'ёзныя тады вот сутыкнуўся Альгерд і Шчур, 2 романа, і гэта было канцэптуальнае сутыкненне 2 типаў літаратуры, як я цяпер, як бы, разумею, да? И вот сидели 4 человека, я уже не буду называть кто,
і абмяркоўвалі, да, то есть і тры з іх як бы гаворыць, слухайте, ну вот белая муха это, конечно, цудоўна, но это як бы такі пераказ газеты. То есть тут як бы вот Альгерда, ну вот не бачна, да, то есть ён просто зрабіў крок, каб пашырыць сваю аўдыторыю, а Шчур гэта як бы абсалютна мадэрнісцкі тэкст, вот закрыць гештальт, ну то есть як бы гэта класіка, да. А чалавек, які апаніраваў, браў все тыя ж нашы аргументы, якія яны казалі, но толькі з плюсам. Ён як бы казаў так цудоўна, то есть як бы давно, ну, самы час, як бы, каб, ну, вот беларуская літаратура не адсіжвалася як бы в сваім, ну, вот як бы самаедстве, да, як бы, а кідалася на амбразуры, ну, вот як бы на тыя тэмы, якія сёння актуальны і якія вот, ну, вот там... Над якімі працуюць там, да, там на... Да, як бы. А вось, ну і як бы тут і спрэчкі не было, то есть як бы і тое добра па ідэі, і тое добра, і тое свая літаратура, вот актуальная альбо сучасная, і тое свая, ну назовем гэта там авангардная альбо мадэрнісцкай. То есть вот калі літаратура актуальная працуе з хваляй часу, то есть як бы спрабуе, ну вот як бы, ну, обозначить гэтую будучыню, ці так, то мадэрнісцкая літаратура працуе з самім творцам. Я бы так сказаў, што сам творца выступае адзіным тэатрам і аб'ектам вівісекцыі літаратуры, і, ну, вот суб'ектам, і тым, хто фіксуе гэтую вівісекцыю, да? І гэта таксама важна, таму што, ну, вот як бы в актуальнай літаратуры не так важна, хто гаворыць, хто гэта напісаў. Важна ухапіць, як бы быць на гэтым, на хлебе часу, да? Вот. А в літаратуре мадэрнісцкай, ну і тут, канешне, вот Джойсы і Паунды, і вот яны як бы 100%. І мой улюблёны Фернандо Песоа, як бы, які страшна не любіў Джойса, як бы, але пры гэтым, ну, як бы, быў яшчэ больш герметычны і звар'яцелы, да, скажем. Ну, так. А пры гэтым гэта партугальская літаратура. Это вот як бы такая як бы дупа Европы, соріш за гэтае слово. Ну, у час Песоа яна такая і была. Да, а, скажем, пры гэтым, ну, такая зусім правінцыйная, да? А зараз гэта класік, перакладзены і, ну, і на беларускую мову в тым ліку, да? І вот, глядзіце, у нас две розныя літаратуры, па сутнасці, да? Кожная со сваімі крытэрыямі ацэнкі, со сваімі творцамі. Крытэрыямі якасці, адпаведна. Якасці, да, як бы. І нельга сказаць, што вот одна там як бы прадаецца, другая не прадаецца. Можна напісаць такі актуальны роман, што за табой ганяцца будуць як бы не толькі не прадаваць, да, а ну, замкнуць і скажуць, што каб гэтай літаратуры не было. Да? А вот яшчэ наконт вот гэтага внутранага выбуху. Фантастычная гісторыя, зноў жа такі, з Плябмаум, з гэтай падборкай. Яны-то нібыта пачалі агучваць павестку, ну, то есть такую феміністкую. Ну, яны пачалі сваім фактам з'яўлення, але не тэкстамі. І все чакалі ад іх такой як бы сухой, ідэалагічнай, як бы, ну, вот нейкай літаратуры, якую хочацца адсунуць в бок. А тут як бы абсалютная як бы сада-маза, як бы куды ідзеш воўча. Потому что, по что идешь? Да, по что идешь, Волча? По что идешь, Волча? Это зусім не, то есть она называе себя феминисткой, але як творца, яна готовая разорвать як бы любую идеологию. И вот як бы герой, ну, герой ідэалагічнай феміністычнай літаратуры. Узорная алкагалічка, якая вяртаецца, ну, вот дадому в вёску і знаходзіць там як бы такі дурдом. То есть это, ну, вот ніяк не укладаецца ни во что. И, конечно, яна здабудзе гідройц і абсолютно, ну, вот як бы без всялякіх сумневаў. Нам не скажут, что мы натиснули на жюри? Не. Завтра же гидройц. Я думаю, что уже проголосовали, да, то есть уже як бы, да, собрали. Вот, то есть и гэта як бы прекрасно.
І Тетяна Скарынкіна зусім не падобная на ідэолагаў, правда ж? Гэта вот шизофренічная местачковая проза, якая завісае паміж двумя мовамі, трасянкай, там секандамі, да, як бы. Ну так, так. І я вот з усіх іх адзіная ідэалагічная, гэта, канешне, Алена Козлова, но я бы сказаў, што і яе там, ну, тэкст вот на заснежаны востраў мне спадабалася, як бы, і пісьмом, і вот, як бы, ну, і нейкай такой, як бы, дакументальнай шчырасцю, то есть яна абсалютна не спрабуе, ну, нічога, ну, вот, прыўкрасіць, там, як бы, падбіць пад ідэалогію. То есть яна просто вот, як бы, ну, вот, то есть гэта літаратура, а не, як бы, ідэалогія, ўрэшце рэшт, атрымоўваецца. Можа, это і ёсць крытэр якасці актуальнай літаратуры, да, несупадзення з павесткай. Ну, да, да. То есть, глядзіце, Павловы, зноў жа такі северынцавы Беларусалім, да, крытыкай не прачытана. Яны ругаюць, канешне, як бы, што это замнога там палітыкі, і занадта ён інструментальна, скажам, выкарыстоўвае літаратуру. Але калі прачытаць гэта як твор актуальнай літаратуры і пабачыць гэты двубой там творцы і, ну, вот гэтай павесткі яе, і несупадзенне павесткі з мейнстрімам, таму што Павел жа ідзе і насуперак всех прагрэсіўным літаратарам, да, і ідэолагам, ну, то есть насуперак гісторыі, там, ну, і врэшце рэшт мы ведаем, дзе ён, як бы, зараз, да? То есть і гэта прекрасна. То есть вот калі так взять, у нас абсолютно фантастычная, багацейшая актуальная літаратура. Так. Это так. Вот наконт Сергея, якому няма што чытаць. Это я, як бы, пачаў толькі з самага нелюбімага мной, ну, вот, абшару. Да? Так. Да, то есть актуальна ж, таму што сапраўды, ну, вот яны там, як бы, гуляюцца. Мадэрнізм, беларускі мадэрнізм, ну, прабачце, гэта, як бы, это вот тое, што там, ну, вот, умоўна кажучы, пачыналася в 60-е Стральцовым, да, то есть, как бы, это такая літаратура, таму Стральцов і не выбухнуў, як Быкаў альбо Адамович, і застаўся такім, нібыта, мінарытарным, да, хаця ён насамрэч абсалютна мейнстрім, да, то есть, вот это. І мадэрнізм беларускі, то есть, вот гэтая літаратура, яна просто, хочется сказаць, шыкоўная, но паколькі я і сам сябе залічваю туды, то, ну, багатая. То есть, як бы, я могу поставить на полицу, ну, по-перше, гідройцаўская, вся гэтая линия, да? Павел Костюкевич, абсолютно не прочитанный и недооцененный, там, и с Бабой Розой, там, як бы, и он зараз новый роман скончил, да, як бы, то есть, мягкий, гебрайский, такий, як бы, модернизм, то есть, все чамусьці глядзяць на яго як на гумарыстычнага пісьменніка, іранічнага, но это вот такая гебрайска-беларуская традыцыя, абсалютна не прачытаная, і ён вот нарошчвае гэты космас. Далей Дубавец. Зноў жа такі, Дубавец ідэолог, Дубавец Радыё Свабода засланіў, як бы, сябе, прабачце, я зараз стыму, каб мне не звонить. Да, добра, конечно. Да, і, ну, пакуль спадар Ігор выпадкова вызваліў эфір, то ў мяне ж адпаведна таксама ідуць такія разважанні, што тады якраз крытэрам вось гэтай мадэрнісцкай літаратуры, да, калі ў вашай тэрміналогіі, крытэрам якасці гэтай літаратуры будзе якраз такі адпаведнасць інструментарыя літаратурнага фігуры творцы, да? Калі творца не ідзе на кампраміс ні з актуальнай павесткай, ні з там чытачом, ні з катэгорыямі там зразумеласці, незразумеласці, а паколькі мэта ў ягоная выказацца праз сябе і замкнуць свет, які ён спасцігае на сябе, то адпаведна крытэр якасці гэта калі яны гарманічныя, да? Ну, Вішнёў, прыкладам, да? Марс сіні.
В пэўным сэнсе, но Вішнёў і гэта асобная гісторыя, конечно. Ну, это как бы Стёб, да, это как бы... Это да, это вот такая, скажем, белорусский дадаизм, скажем, там абориуты, там, потому что это особенно у нас же как бы и Джети, и Виктор Жибуль. То есть как бы это классики, и это не только, ну вот подхихикванні, але как бы вельмі моцная трагічная нотка там. Ну так, и серьезная праца, и литература. Ну, але ж я их до модернистов могу залечить. Да, да, конечно, да, то есть и, скажем, тут, ну вот с Дубовцом, як он уже там 3 романа, как бы, это вот абсолютно шедевральные, и я казал, что он гедройца не атрымаў за «Синий корабель» свой, вот, далей, Илья Син, абсолютно, ну, скажем, цікавы і в своих театральных ляльках там ці дэманах, вот, і в сваім романе гідройцаўскім, да, як бы, і пачатак сінаўскі, да, як бы, вот зноў жа такі сюрреалістычнай прозы, калі ён разам з Альгердам, як бы, вот яны ў гэтым коле пачынаў. То есть, Михал, вот як бы на палічку вам, читайте и не перачитайте там. Вот, гэтыя мадэрнісцкія тэксты можна перачытваць па 2-3 разы, і, ну, і гэта такая невычэрпная крыніца. Вот. Нон-фікшн наш, як бы, той жа Бартосік, які на мяжы, вот, як бы, ужо других, да, но таксама яго гэтая мадэрністычная, як бы, нотка, як бы, вельмі моцна, як бы, проявляется и в репортажах, и в нон-фикшене, и в самоиронии, там, як бы, мы можем называть, то есть в огуле мне все подобается. То есть я, как бы, ну, вот, готовы читать и перечитывать и писать, коли бы у меня был час, як бы, я часом начинаю зловаться на критиков, и я обещаю, вот напишу там, як бы, ну, вот, обовязково про этого, и ясно, часу нема, и я кидаю, скажем, и злуюсь уже только на самого себя. То есть абсолютно шиковная проза. Ну, добра, вот это вот модернистская линия, и она, как бы, не горшая за, хотя, конечно, как бы, нобелистов тут у нас покуль нема, да? Ну, я думаю, гэта таксама пытанне прамоцыі і пытанне, ну, потому что, ну, Нобель гэта ж таксама, як бы, сумнеўны крытэр там якасці літаратуры. Гэта супадзенне. Это супадзенне яшчэ да, павестак, прамоцыі, там яшчэ чагосьці вось такі. Вось. І тое, што мы гэта ўсведамляем, ну, здымае шматлікія глупыя пытанні, да? То есть кшталту вы гений, а где ваше признание, где ваш Нобель, да, як бы. Ну, коли человек занимается там, як бы, модернистской литературой, якой холеры ты пытаешь его про признание Нобель, да? Запытай у того, кто, як бы, працуе з ажендой, кто там, як бы, вот иде и рвется туды. Далее у нас, як бы, третья зона – это популярная альбо массовая литература. И это особная, фантастычна цікавая линия, якая выклікае вельмі шмат спрэчак, і ясна, фронтменам гэтых спрэчак і літаратуры хто, як вы думаеце? Ну, у нас ж, напэўна, Грышчук. Хто у нас галоўны пісьменнік? Ну, Мартинович. Мартинович, конечно, да, то есть, як бы, причем, што цікава, гэтыя спрэчкі ідуць не паміж, ну, умоўна кажучы, там, прыхільнік, ну, умоўна кажучы, масавым чытачом і нейкім элітарным. Яны ідуць внутрі саміх, як бы, колаў, там, і масавых, і элітарных, камусьці падабаецца ці не. То есть я лічу, што Мартинович, як бы, зрабіў подзвіг. Ну, вот, просто з самім сваім з'яўленнем. І што важна зразумець, што у масавай альбо папулярнай народнай літаратуры, да, як бы, вот тут трэба адразу пазбыцца такого прыніжальнага адцення. Нічога, ну, вот, як бы, злачыннага у гэтай літаратуры няма. Тут важна разумець, што калі літаратура актуальная працуе з аджэндай, з часам, да, то літаратура народная альбо масавая апелюе да чытача, і яна вымушана працуе з архетыпамі.
То есть яна не просто мусіць расказаць гісторыю там як бы пра сябе, ну вот як бы там гламурнага ці там як бы самому сябе цікавага, а яна мусіць расказаць такую гісторыю, якая патрапіць кудысьці глыбока-глыбока вот у гэты антрапалагічны гештальт там як бы чалавека і ну і гісторыю, якая вот все ну вот як бы сапраўды падыме, да? Вот. І вот Караткевич таким быў. Так, безумоўна. То есть як бы ён ну вот потрапляў у гэтыя архетыпы. Вот. І ясна, што у Феномена Мартиновича там ёсць ну, элемент медыйны, тому што шмат якія ягоныя чытачы памятаюць яго як журналіста. Вот. Але абсалютна 100% як бы я бачу, што Віктор зразумеў гэтую логіку, што ён не імкнецца супасці з моднай павесткай і не імкнецца ну, вот, корпацца в самім сабе, расказваць, што там як бы вот такое. А ён вот шукае гэтую гісторыю і робіць як бы гэта абсалютна шчыра, абсалютна адэкватна і выкладае гэтыя пошукі вот у форме сваіх кнігаў. То есть гэта, ну вот як бы я вельмі такія рэчы цэню, вот калі чалавек на сваім месцы, і ён не спрабуе быць кімсьці іншым, прыкідвацца кімсьці іншым. Што цікава, што Віктор таксама Мартинович збіў вот гэтую фішку рускамоўнасці, там беларускамоўнасці. Ён першы пачаў гуляцца з мовамі, раскладаць як бы свае тэксты і з аднаго, і з другога боку, не перастаючы быць пры гэтым ну вот беларускім пісьменнікам і апеляваць да гэтага як бы масавага чытача. І што цікава, што ён жа таксама перабежчык, потому што ягоны першы роман «Параноя» это спроба работы з павесткай, з ажэндай. То есть ён як бы спрабуе патрапіць як бы ну там роман пра дыктатара, то есть ясна там і Тимоти Снайдер в Нью-Йорк Review of Books піша рэцэнзію, в якой аніводным словам не прыгадвае, што гэта літаратура. То есть вот літаратар мусіў бы пакрыўдзіцца, да, таму што ну, піша пра рэальнасць, пра Менск, пра дыктатуру, пра дэмакратыю, но так і не зразумела, што это быў роман. Да? Вот. І Віктор абсалютна нармальна уцякае і вот як бы пачынае гэтую сваю лінію і спрабуе патрапіць у балючыя месцы, да? То есть і мова, там і рэвалюцыя, і возера радасці, там як бы это ну і ноч насамрэч. Да, і ноч, да, як бы это вот работа з пэўнымі там страхамі, архетыпамі, да. Вот. І насамрэч падобную работу там рабіў Караткевич. Падобную работу, можа быць, як бы нечакана для сябе в гэтай зоне апынулася Людміла Рублевская со сваім гэтым Пранцішам Вырвічам, та не всімі тэкстамі, а вот як бы з пэўнымі тэкстамі, якія, ну вот, і вот што цікава, шмат хто спрабуе працаваць у гэтай зоне, да, піша, ну вот, белетрыстыку, як яны як бы лічаць, да, і не ва ўсіх атрымоўваецца. Напрыклад, там Юлія Шарова, то есть яна як бы піша, ну, чытальныя раманы, як ёй падаецца, і яны вельмі, ну, вот, добрыя, якасныя, то есть я як бы з радасцю заўсёды іх сустракаю, там, як бы, і чытаю, но пры гэтым вот не хапае. Вот бачна, што яна не хоча патрапіць в архетып. Не тое, што не патрапляе, но вот такой задачи не ставіць. Вот расказаць тую гісторыю, якая всех запаліць, да, як бы. Вот. Ну, і вот гэта вот вельмі дзіўная асобная зона со сваёй уладай, со сваімі крытэрыямі, со сваім поспехам, тому што поспех это вот гэтыя ўдзячныя чытачы, якія стаяць і якія ну, вот, пераказваюць. Напрыклад, таго ж Віктора Мартиновича читае, перачытывае Міхал Баярын. Так бы мовіць, герметычны, вельмі закрыты і такі, скажем, элітарны, як бы мы сказалі, і любіць яго, і спрачаецца з некаторымі сваімі сябрамі, якія, ну, як бы ім пытаюцца, як ты можаш, ты вот, мусіш быць
снобам там як бы Ага. і вот, не, то есть вот ён вот адчувае. Вось. І чацвёртая літаратура якая? Каб завершыць гештальт як бы Да, каб сістэма ўжо была бачная ўся. нацыянальная. То Ага. есть вот гэтая зона, ну, нацыянальная літаратура, это як Купалаўскі тэатр у Пілігіна. То есть зона, в якой опекуются не просто сённяшнім чытачом і не просто актуальнай повесткай альбо самімі сябе, а тымі, хто быў і тымі, хто будзе. Зона, в якой опекуюцца культурнымі кодамі, зона, в якой трымаюць як бы сам гештальт як бы цэласнасці гэтай Беларусі. То есть гэта такая вот алхімічная зона, ну там нацыянальная алхімія, я бы там сказал. Вот. І в гэтай зоне, ну, напрыклад, в асноўнай гэтай зоне, конечно, Караткевич. Ага. Вельмі шмат класічнай беларускай літаратуры ў гэтай зоне, да? Брыль, мне падаецца, там. Брыль, конечно, да. Цяпер Федарэнка там, мне падаецца. Федарэнка, як бы абсалютна. Некаторыя аўтары на мяжы, да, на мяжы гэтых зонаў, таму што Разанаў адначасова і мадэрніст, і вот як бы гэты класік, да? Вы, напрыклад, для меня адначасова і вот в зоне гэтай нацыянальнай літаратуры і в зоне папулярнай літаратуры, таму што вы і працуеце з архетыпамі і ў той же час, ну вот як бы з нацыянальным, ну вот як бы нейкім, не ведаю, гештальтам, канвой, да? То есть вот як бы вельмі добра ставлюся. Вот пытанне, скажем, Маргарита, як вы ставіцеся да твораў вашего суразмоўца. Вось, як бы, ну, мы нават абмяркоўвалі аднойчы, ну, да, мы абмяркоўвалі, гэта мне шмат. Там, да, паспрачаліся і Да, паругаліся. мы былі паспрачаліся і абмеркавалі. Гэта было вельмі для мяне важна, такая важная гутарка насамрэч. А ведаеце, вот як бы гэта вельмі, тады вы наехалі на всіх за тое, што трэба чытаць. Ну, я просто абалдзела, уключыўшыся ў літаратурны працэс. Я ж была яшчэ недасведчаны чалавек, да, і калі я уключылася ў гэтую, значыцца, тусоўку літаратурную, то мне з вуліцы зайшоўшы, то было дзіўна, цесна і незвыкла, я крыху папіхалася лакцямі, але потым я, мне падаецца, прыйшла ў норму. І вот калі казаць пра нацыянальную вот гэтую зону там як бы вот алхіміі, то, конечно, я скажу, што на сёння абсалютны подзвіг робіць каманда вот і літаратары дзеяслова. Таму што вот гэта можа быць не так бачна, але вот яны сваім існаваннем і сваёй, ну вот як бы раўнавагай, яны злучаюць як бы міжсобку актуальных літаратараў альбо сучаснае мастацтва з іх павесткамі, там, мадэрністаў, поп-літаратуру, народную, скажем так, літаратуру, там, як бы, ці папулярную. І все гэта вот сыходзіцца вот в адным, вот в гэтым гештальце, і вот, і, конечно, Борис Петрович, там, і Анатолий Ващенко, і все яны, як бы, вельмі цікавыя, вот калі мы любого літаратара возьмем, мы побачым, што шмат перабежчыкаў, шмат спрабуюць, ну, вот, як бы, адначасова гуляцца на некалькіх полях. Вот класічны прыклад Некляеў. Вот, як бы, то есть гэта 100% літаратар, ну, нацыянальны з вот гэтай класічнай беларускай повесткай, да, то есть, як бы, і Купала. Но як толькі якая трыбуна недзе, як бы, вот паблізу в адлегласці 5 кіламетраў з'яўляецца, 100%, што мы побачым на гэтай трыбуне Некляева, які будзе там, ну, вот это вот все. То есть ён няспынна спрабуе актуалізаваць гэтую, ну, вот як бы повестку. Ну, і зноў-таки, я не ацэньваю, як это ему удаецца, там, добра, там, як бы, кепска. Вот, это не моя задача. Просто вот в гэтых зонах, як мы гуляемся, да? Ну, і новы ягоны роман, мне падаецца, што ў вашай тэрміналогіі гэта будзе спроба ў мадэрнісцкую літаратуру закінуцца. Ну, з тых урыўкаў, якія я чытала, гэта не тое, каб класічны такі кананічны роман беларускай канвы, а гэта якраз такі, ось мне падаецца, што ён будзе такі вельмі герметычны ў сваёй этой нейкай
спробе пабудаваць нейкі спецыфічны мастацкі сусвет, які ён і не павестка, і не беларускі канон, і не спроба там асветніцкія нейкую мэту дасягнуць. Ну, вось тое, што я чытала, это ну, вельмі эксперыментальна. Вот новы роман Бином, да, это... Ну, вот як бы, і вот калі пачынаеш вот глядзець на гэтыя тэксты і на гэтых аўтараў, спрабуючы знайсці внутраную логіку і іх месца, дзе яны самі жывуць і растуць адкуль, і перастаеш задаваць пытанні, ну вот як бы рыбе, чаму вы не лётаеце, да, як бы, а птушкі там, як бы, дзе ваша ўстойлівасць, да, чаму вы вот весь час там вот вас хістае туды-сюды, да. Ну вот і просто пачынаеш цэніць, вот во всім гэтым зноў жа такі ёсць вялікая, вот адзінае, вот як бы, што мне не падабаецца во ўсёй гэтай сітуацыі, гэта спроба не убачыць всех астатніх. То есть сказаць, што толькі моя зона і маё месца гэта вот літаратура, а вот все астатніе, ну, я не ведаю, там, як бы, можа, што ёсць, но я не чытаў, там, як бы, мне гэта, знаете, не цікава, да, вот все гэта такое, скажем, вашее, там, вот штосьці, да, і вот такого на дзіва шмат. Я нават крыху на Сергея раззлаваўся. На Міша Сергеенко. Да, Михала, сори, да. Вот за тое, што вот у меня там Альгерд Бахаревич і яшчэ хтосьці, як бы, і все, і больш прозы няма. Прычым я ўпэўнена, што, ну вот, не тое, што гэта хітрыкі такія, ну вот гэта вот спроба прасунуць, як бы, умоўна кажучы, як бы свой свісточак, вот свой тып літаратуры, які мне падабаецца. Вот такое для критики абсолютно, ну вот, это профнепригодность адразу. Но у нас большасць крытыкаў займаецца тым, што прасоўвае свой тып літаратуры. Таму, ну вот мы и, скажем, як бы... Спрабуем сістэматызаваць. Спрабуем самі размаўляць пра літаратуру з вами, да, тут, там, што, ну, скажем... А вот калісьці была сітуацыя, калі як бы адзін, ну вот вядомы крытык, добры, ну і я сімпатызую яму, паскардзіўся. Яны все пішуць і пішуць, што яны думаюць, я все гэта буду чытаць бесплатно. Вот, ну вот такое нейкае нават адчуванне, да? Вот, то есть у меня няма, ну, адчування, што яны все пішуць і пішуць, а мне гэта все чытаць бесплатно. У меня ёсць вот на сёння, в маім сённяшнім часе, радасць ад таго, што беларуская літаратура як бы на сёння настолькі разнастайная, што за год яе ўжо не перачытаць, нават калі ты будзеш чытаць штодня. Ну, так, да, то есть і ўжо сучасная беларуская літаратура, вот калісьці Максімюк паздзекаваўся з нас в сярэдзіне 90-х, кажа, што всю постсоветскую белорусскую литературу я могу прочитать за 2 вечера. За первый вечер Глобуса, а за другой вечер всех остальных. А мы забыли Глобуса. Глобус как бы абсолютно прекрасный как бы кейс. Да? То есть это абсолютно особная история там как бы и модернизма, и ну вот как бы прозу, и работы с актуалиями, и массовой литературы, и критика, и ну вот и экспериментального книговыдавцы там как бы и работа с архетипами, и он столько может рассказать. А при этом самое фантастичное, гениальное, что робить Глобус, вот зараз просто на наших вачах. То есть вот он просто друкуе хокку, японские свои верши, ну не штодня, но вот так как бы регулярно, там 2 раза на тыдзень. И они абсолютно гениальные. Причем это проект не имитация и не вот, ну, наследование там, то есть он живе и вот как бы, и он так дыхая. И вот я когда читаю ягоныя гэтыя тексты, у меня перахоплівае дыханне, вот як при присутності, при сапраўдным, ну вот, не ведаю, при Пикассо, там, як бы, ці при Селлинджера, да, что тут сапраўднае мастацтва, да, и хоть бы одна собака, як бы, ну вот,
про гэта, ну вот... Уже третий раз апелюеце до гэтай сабакі, якая мусіць напісаць усе крытычныя тэксты. Пераключиться, да. Ну, напэўна, нейкая крыўда ёсць на, скажем, на крытыкаў, правда, тому что у меня камічны нават эпизод был, такі крыху, с адным з моих улюблёных крытыкаў і маім сябрам, калі мы гаварілі про другі том «Хвілінкі», я яго попросіў просто, тому что уже разумеў, что зноў жа таки ніводная собака не прочитае, няхай же собаки там як бы не крыўдзяцца, і не напіша. І ну вот мы поразмаўлялі, і вот под конец як бы размовы у меня было дзіўнае адчуванне такое, ну вот штосьці не так. Ну что ж такое не так? А потым я разумею, ён ніводным словам не показал, что ён прочитал як бы гэты другі том. То есть у меня там куча нейкіх цікавых гісторыяў, там як бы, ну вот вельмі конкретная, да? То есть весь другі том «Хвілінкі», ён, ну вот абсолютно сюрреалістычны, там як бы с французским институтом в Вильне, там нейкімі гульнями, там с сюжетами, там с реальными людьми и нереальными, и куча гісторыяў. И хоть бы один человек, и он так само, то есть он пытался про нейкие там эстетику, да, як бы, ну вот як бы, я про себе, может, неправда, может, ну вот это просто, як бы, он, ну, покрывдзіўся внутрана, думаю, ну вот же и ты не прочитал, да, то есть, як бы, вот, так что беларуская литература на 600 узроўняў перавышае магчымасці інтэрпрэтацыйныя магчымасці беларускіх крытыкаў яе зразумець і пра яе напісаць. Колькі бы ім не плацілі грошай, тут як бы не залежыць ад таго, што знойдзем мы пасады, вот пасадзім, як бы, таму што, ну, мастацтва гэта мастацтва, да? То есть як бы, каб з'явілася сапраўдная беларуская крытыка, патрэбная, ну вот, глеба інтэлектуальная, патрэбна выкладанне філасофіі па-беларуску, ну вот як мінімум там як бы паўстагоддзі і некалькі пакаленняў там людзей, якія, ну вот як бы, не ведаю, чыталі «Мімесіс» і там як бы, не ведаю, і там Гаятри Співак, а не толькі, ну, скажем... Ну, альбо такі самародак, ну, вось як Адам Бабарэка, да? Адам Бабарэка, ён проста з'явіўся на нулі, літаральна на пустым месцы, але гэта крытык, ну, сур'ёзнай такой інтэрпрэтацыйнай магчымасці, я б сказала, для 20-х гадоў. Галоўнае, што моя прэтэнзія, ну, такая несур'ёзная, то есть это ўжо як галоўна, каб ніхто не пакрыўдзіўся, не прыняў гэта на... Вам ужо ўсё роўна, падаецца, пасля гэтага эфіра. То есть, что вот я читаю гэтыя тэксты, ну вот як бы зноў жа таки часам, за выключеннем там Насты Грыщук і Максима Жбанкова, да? Вот. А вот так вот звычайно читаю тэксты, не водгукі, водгукі чытацкія класныя, да? То есть люди пишуць про тое, што яны реально адчулі. А тут як бы читаешь тэкст і бачыш, што вот чалавек пакутліва шукае, якую катэгорыю там літаратуразнаўчую ці крытычную прыкласці, скажем, вот да чагосьці, да твора, да? Я уже паабяцаў, што калі хто-нибудь напіша пра мяне пра філасофскую глыбіню, я возьму дрын, як бы, і асабіста буду ганяцца за гэтым. Псіхалагізм яшчэ можна, яшчэ псіхалагізм прапануе. Псіхалагізм, там, як бы... Насычаны культурны кантэкст яшчэ, багаты культурны кантэкст. То есть чалавек жа піша таму, што ён крычыць ад болю, таму што яго штосьці, ну вот важнае хочацца сказаць, ён баліць, як бы, вот это вот все. А тут прыходзіць і тебе па галаве, як бы, ну вот філасофскай глыбінёй, псіхалагічным малюнкам і вот рэштай вот всёй гэтай дребедзені абсалютна нікому не патрэбна. Да, гэта так. Адпаведна, ну зараз я хочу даць час для пытанняў і для сапраўдных, магчыма, спрэчак, таму што у нас і аўдыторыя чакае, напэўна, паспрачацца. І такім чынам, да, для мяне важна зафіксаваць, што 4 як бы
накірункі, да, 4, ну як у вашай тэрміналогіі, 4 асобныя беларускія літаратуры, 4 асобныя сусветы са сваімі мэтамі, са сваімі крытэрыямі якасці, са сваімі інструментамі, са сваімі задачамі мастацкімі, і нельга да кніжак, якія ўваходзяць у розныя з гэтых плыняў, падыходзяць з аднымі і тымі ж крытэрамі, і насамрэч багацце і разнастайнасць цяперашняй беларускай прозы перавышаюць магчымасці, і, напэўна, не толькі крытыкі, але як бы і чытацкай аўдыторыі, так? То бок яна перарастае шматкроць тое, што сёння могуць прачытаць нават чытачы, і уявіць сабе, насколькі яна багатая і разнастайная. Вось это як бы такая канва, не ведаю, так от, у якім русле ішла гутарка. Шаноўныя ўдзельнікі нашай сустрэчы цяперашняй, калі ласка, калі ёсць пытанні, альбо праз чат можна задаць, альбо ўключыцца вось так у эфір. Пакуль у нас такі надзвычай цікавы суразмоўца, калі ласка, далучайцеся. Хто б хацеў. Я тады хацела, пакуль у людзей спеюць пытанні, хацела вось што запытацца, вярнуўшыся да вясковых графаманаў. Ці ёсць месца вось у гэтай класіфікацыі такой маштабнай для сапраўды вясковых графаманаў, альбо няма нават такога тэрміну графаман. Любы чалавек, які прыйшоў у літаратуру, ён размесціцца як бы ў гэтых 4 плынях. А в чым пытанне, я не зразумеў? Ці бываюць графаманы, бо вы пахвалілі ўсіх, хто піша. Ага. Да, ці ёсць тады вясковыя графаманы, з якіх пачыналася гутарка? Ці ёсць, в прынцыпе, графаманы, якія выпадаюць... графаманы, да, бо сёння вы як бы кожнага размясцілі. Ведаеце, я б так сказаў, што в літаратурным сэнсе, як бы, вядома, ёсць. Да? То есть, як бы, і вот калісьці Андрей Хаданович, ну, вот, як бы, на перакладніцкім семінары вельмі трапна, скажем, сфармуляваў, як бы, вот, крытэрый добрага перакладу і адначасова добрага літаратурнага тэкста. То есть, як бы, кажа, вельмі адчуваецца тэкст, які напісаны з першага падыходу, ну вот просто вот подумалася і запісалася, да? Вот пераклалася, ну і добра, то есть кропка, да? Ад тэкста, які пражыты, вот праходжаны, вот як бы вымучаны, хотя, конечно, в папулярнай літаратуры там часам як бы, ну, сціслыя тэрміны напісання все ж таки, да, але все адно як бы штучнасць і натуральнасць. В гэтым сэнсе, як бы, тое, што мы пагардліва, можа быць, у эпоху там, як бы, 70-х, 80-х называлі графаманіяй, насамрэч, абсалютна натуральнае, спантаннае, чалавечае там прамаўленне, і яно часам антрапалагічна значна больш цікавае, чым, як бы, вот, штучнае літаратурнае прамаўленне, да? Вот, дарэчы, падчас рэвалюцыі, калі Facebook взорваўся ад сведчанняў і расповедаў і нейкіх рэакцыяў, все ж празаікі замоўклі. Менавіта таму, што ў параўнанні з вот антрапалагічнай вот гэтай, ну, дасканаласцю, як бы, выяўленых эмоцый там і думак, всялякае штучнае літаратурнае гаваренне пра гэта выглядала, ну, абсалютна недарэчна, да? А яно так і выглядае. Я памятаю, калі я чытала Барыса Сачанку, ну, вось такое, да, і тое, што ён пісаў пра вайну, пра жытае, перажытае, вот такое перабалелае, і тое, што ён пісаў у 90-е пра 90-е, гэта настолькі розная проза, напісаная адным чалавекам, якога відавочна абсалютна, ну, і талент літаратурны, і слух, і все. І астатняе, вось калі ён сапраўды пытаецца прамаўляць як літаратар пра свой час, пра сучаснасць, это атрымліваецца штучна, і это немагчыма чытаць.
а тое, што было выказана вось натуральным чынам, як успаміны, як там нейкая рэфлексія ад дзяцінства, то гэта, ну, бліскучая проста літаратура. То да, штучнасць, яна і заўважная, асабліва сучаснай. Я бы нават сказаў, што сам панятак графаманіі існуе толькі тады, калі ёсць пэўная штучная манаполія літаратараў на прамаўленне. Да? Паколькі зараз сацыяльныя сеткі і все такое забілі гэтую манаполію, кожны можа напісаць все, што ён хоча, і нават выдаць гэтай кніжкай, то сам канцэпт графаманіі, ён як бы знік, ну, чисто антропалагічна, то есть няма такой рэчы, да? То есть няма гэтай пазіцыі. То есть наадварот, зараз літаратары, вот як прэса пачынае імітаваць блогі і блогераў, да? Вот, завозячы ў сябе там блогі, да? То есть так як бы літаратары пачынаюць імітаваць як бы гэтую спантанную, там, натуральную каго. Мову, да, выказвання. І я думаю, што нас чакае іншае, значна больш сур'ёзнае, ну, як бы выпрабаванне. Гэта сітуацыя, калі па-беларуску пачнуць пісаць тэксты, алгарытмы, штучны інтэлект, і міжсобку размаўляць і абмяркоўваць нейк. Вот тады прыйдзецца здрыгануцца крыху. Таму што ў некаторым сэнсе прафесійны літаратар, ён як бы, ну, у нечым ягоны інструментарый нагадвае гэты штучны інтэлект, да? Асабліва калі ён дасведчаны, калі ён даўно піша, калі ён навучыўся трапляць у хто ў архетыпы, хто ў павестку, хто куды, то так, трэба будзе неяк вяртацца да натуральнасці. Ці ёсць пытанні ў нашай аўдыторыі? Да, вось прыйшло таксама пытанне, вельмі сумнае адчуванне, бо спіс беларускай літаратуры, якую мне патрэбна прачытаць, пашыраецца і пашыраецца. А дзе знайсці на гэты час, я не ведаю. Вялікі дзякуй за гутарку. То бок ускладнілі жыццё слухачам сёння, даўшы такі маштабны спіс літаратуры, якую трэба чытаць тэрмінова. Гэта ў чаце водгук. І можна проста выбраць свой накірунак, да? Спадар Ігар, як вы мяркуеце, са звароту да якога племені літаратуры у вашай класіфікацыі трэба далучаць маладога чытача да сучаснай беларускай прозы? Ну, я думаю, што, скажем... З якога з плямёнаў 4 трэба пачынаць маладому чалавеку чытання беларускай літаратуры? Тут пытанне, наколькі маладому? Тут же як бы по-рознаму, да, по-рознаму все гэта можа гучаць, як бы. Давайте возьмем студэнтаў першага, другога курса, напрыклад. Таму што я бы сказаў, што вучням сярэдняй школы. Ну, ведаеце, да, што тут я, канешне, як бы баюся казаць, уже я баюся, бо Ганна як бы мае непасрэдны досвед, як бы. Ну, я магу адразу сказаць, што з Марціновіча заходзіць заўсёды выгодна, заўсёды. Я магу так сказаць, што як бы звычайна в школе выкладаецца як бы канон літаратурны, да? І гэта по-свойму, ну, вот як бы вельмі рацыянальна, таму што, ну, нацыя гэта супольнасць людзей, якія в дзяцінстве прачыталі адны і тыя ж кніжкі і завучвалі на памяць адны і тыя ж вершы. Да, як бы в гэтым сэнсе мы можам, ну, вот як бы хутчэй казаць не з чаго пачынаць, вот тут я Ганне магу перадаць, як бы, а вот як бы які гэты канон можа быць, то есть як бы якая палітра эмоцый і вот як бы розных эстэтычных рэчаў мусіць выклікацца, таму што ясна, што это не мусіць быць там 100% вершаў пра гаротную долю беларускага мужика, як бы, і беларускую прыроду. Ну, а мусіць быць, ну, вот увесь час адбіваць як бы сённяшні стан беларускага грамадства. І нармальны вот гэты канон школьны, ён увесь час пераглядаецца, мадыфікуецца в залежнасці ад месяца, ад школы, да. Але побач з гэтым канонам, які, ну, навязываецца, да, ну, это такі сацыялагічны механізм, тут мы нічога не зробім, да. Мусіць быць літаратура як спакушэнне. Таму што магія і ўлада літаратуры не в тым, што яе табе хтосьці навязывае,
а в тым, што яна цябе спакушае і ставіць перад табой люстэрка, і ты як бы чытаеш і ну вот пазнаеш нейкія там свае, не ведаю, эмоцыі, пачуцці, там як бы літаратура разыгрывае в тэатры як бы уяўлення пэўныя сцэнары як бы жыцця чалавека. То есть гэта такі антрапалагічны тэатр, да? А літаратура вучыць чалавека складаным эмоцыям. Не просто як бы, ага, вот гэта там добра, гэта кепска, да? А вот, ну, вот таким больш складаным, там, і спачуванню, і вот, канешне, гэта вышэйшая матэматыка, падабраць такі канон беларускай літаратуры, вот які, ну, вот адпавядаў бы. І я думаю, што мы мусім абавязкова гэта зрабіць. Ну, вот калі, нават, вот хочется сказаць, калі пераможам, безадносна таго, пераможам мы ці не пераможам, і хто такія гэтыя мы, і што менавіта і што такое пераможам, перамагчы, таму што это вот калі пачынаеш разбірацца, то свет становіцца значна больш складаным, чым быў да цябе, да? Але, то есть, як бы, тут, адным словам, гэта мусіць быць літаратура спакушэння пад канкрэтную асобу. Так, вот менавіта пад канкрэтную асобу, таму што цяпер асабліва няма такога спісу з 10 кніжак, які зойдзе ўсім. Таму што і чытачы, гэтаксама як і літаратары, маюць розныя патрэбы. А так, калі, ну, з досведу я хочу сказаць, што заўсёды заходзіць Віктор Мартинович. Это такая, як бы, заходная кніжка заўсёды для дзяцей, для маіх вучняў. Ёсць у мяне дзеці, якія моцна сядзяць на Альгірдзе Бахарэвічы. І вось яны нават і выпускаюцца са школы, і ўсё пішуць, і пытаюцца, а дзе што новенькага пачытаць, а дзе што новенькага взяць. Моцна чапляе Таўбін з 20-х гадоў. З Таўбіна я таксама люблю заходзіць да дзяцей, таму што вот гэты зборнічак Хадановічам укладзены прыносіш, і фактычна ты 20 чалавек яго паглядзелі, і адзін адназначна яго забірае чытаць домой. Вось это у мяне такія 3 кніжкі, якія ў мяне козыры ў рукаве. Калі мне трэба кого-небудзь чым-небудзь спакусіць, я пачынаю з гэтых, ну а там уже далей глядзім. Зусім забыў пра фантастычную прозу Макса Шчура. Ну, вы ж сказали про завершить гештальт. Да. Это ввогуле там вот неверагодна, скажем, кінараман, там як бы гештальт, як бы і все астатняе, і паэзія, да, вельмі метафізічная традыцыя, да, вот як бы мы маем як бы абсалютна геніальную паэтку, як бы тое ж там Кацярыну Масе со сваёй кнігай, да, вот, скажем, іх цэлую традыцыю Ігора Кулікова з новай кнігай, там, і перакладчыкаў. Вот. А побач маем, напрыклад, як бы, ну, таго ж Андрэя Хадановіча, абсалютна псіхадэлічнага, лёгкага, ну, з такой моцартаўскай лініяй, то есть, як бы, беларускай паэзіі, калі, ну, вот, як бы, нібыта ён злёгку дакранаецца да нейкіх эмоцый, толькі паказвае, як бы, вот, гуляецца з гэтым, і здольны перакласці на музыку, ну, практычна все, што, як бы, ну, з чым сутыкаецца, да? А пры гэтым яшчэ жывы Олег Мінкін з такой цяжкой метафізічнай, да, паэзіяй, ну, нават не метафізічнай, буддыйскай паэзіяй, да, якіх жахам глядзіць на гэты свет і думаю, боже, я тут нарадзіўся, як бы, вот. Ну, адным словам, то есть тут што не аўтар, як бы, то свая фантастычна прыгожая гісторыя, якая пры добрым, уважлівым паглядзе і рабоце там з тэкстам, з асобай, ну, можа быць і цікавай, і разгарнуцца, як бы, і беларуская літаратура ўжо адбылася, разумееце? Беларускі народ, беларуская нацыя і беларуская дзяржава, там, якая звар'яцела зараз, як бы, яна ўжо все ёсць, разумееце? Няма толькі вот гэтых вачэй, якія адкрываюцца і пачынаюць бачыць. Так, так. Пагаджуся. А калі яны патрэбныя, то яны з'явяцца. Мне падаецца, што яно так бывае. Калі нешта моцна патрэбнае, то яно абавязкова з'яўляецца. Ці ёсць яшчэ пытанні да Ігора? Я думаю, што загружаны максімальна сёння тыя, хто праслухаў гутарку. Я моцна вам дзякую за яе.
І таксама вось я як калісьці гадоў 10 таму взяла ў вас інтэрв'ю і потым гадоў 7 жыла тым, што яго перабірала ў галаве. Вось той тэкст беларуская вайна. Гэтаксама і гэта гутарка, яна такая доўгаіграючая, да, якая будзе доўга гуляць і ва ўсіх, хто я сёння праслухаў. Дзякую вам шчыра за яе. Дзякую шчыра беларускаму калегіуму за тое, што ён стварае магчымасці такіх гутарак. І дзякую тым, хто сёння ў ёй удзельнічаў як слухач. Запрашаю вас таксама далучацца і да наступных мерапрыемстваў, да наступных зумаў, таму што гэта заўсёды вельмі важна, і яно якраз і важна, пакуль мы яшчэ не перамаглі. Якраз у гэты час яно і важна, бо потым будуць зусім іншыя справы і зусім іншыя клопат. Дзякуй шчыры. Да, дзякуюць у чатах нам. Дзякуй тым, хто забяспечвае тэхнічны бок. Да пабачэння. Наступны беларускі калегіум 9 снежня. І будзе аб'ява тады, сачыце. Наступная кавярня зно. Не, калегіум жа мае яшчэ шмат розных праектаў. Да пабачэння. Дзякуй. Дзякуюць нам і ў чаце.